Здароўкі народ, вітаю вас у новым відэа на канале Белгеймінг. Сёння прапаную крыху адпачыць і адправіцца ў невялікае віртуальнае падарожжа па дарогах Японіі, а менавіта ў новай Forza Horizon 6. Адно з моих першых відэа на канале было прысвечана тром найбуйнейшым тайтлам, якія дзеляць рынок аркадных гонак. Тамака я згадваў актуальныя на той момант Need for Speed Unbound, The Crew 2 і Forza Horizon 5. З таго моманту расклад сіл змяніўся не моцна. Серыя Need for Speed, здаецца, канчаткова загнулася ў нетрах офісаў Electronic Arts. The Crew памяняла лічбу ў назве, абзавялася пад загалоўкам Motorfest і перанеслася на Гавайскія выспы, чым забяспечыла другое дыханне гэтай на самай справе недрэннай аўта-ММА. Паспела выйсці рэінкарнацыя легендарнай Test Drive Unlimited, якая ў свой час і задала тренды жанру. Гульні далі падзагаловак Solar Crown і мапу Гонконга, але ў адрозненні ад сённяшняй госці ТДУ адразу ж патанула ў негатыўных водгуках з-за жудасной аптымізацыі, слабай графікі, забітай ва ўгоду мікратранзакцыям прагрэсіі і самае галоўнае фізікі аўта. Гэты шэдэўр карнага геймдызайну быў заслужана забыты практычна ўсімі як страшны сон. Ну, а што там Forza? Forza ніколі не мяняецца. Я не з'яўляюся вялікім фанатам хардкорных сімулятараў і даволі павярхоўна разбіраюся ў аўтамабілях. У падобных гульнях мяне заўсёды прываблівала менавіта атмасфера. Памятаеце першы Need for Speed і Flatout? Гэта былі больш-менш камерныя творы з кар'ерай, зразумелым пачаткам і завяршэннем гісторыі. Яны з першых секунд чаплялі сваім стылем і задавалі настрой на ўсё праходжанне. Гэта былі гісторыі пра крутых хлопцаў і дзяўчат у нелегальных гонках. Слово пацана, жить в кайф, жить. Пацаны, гэта пацаны, а машины, гэта машины. Маеш права, але не маеш лева. Одна помылка, і ты памыліўся. Лепей срака ў цяпле, чым цяпло ў срацы. Калі жыццё, гэта выклік, то я перазваню. Даюць бяры, не даюць адбяры. Альбо вар'яцкія замесы на выжыванне, або яшчэ больш раннія часткі Need for Speed, якія ў галаву ставілі эстэтыку, элегантнасць, рэдкія суперкары і чысты чэлендж. Ніякага душнага аўтаспорту, толькі перадача эмоцый праз аўдыёвізуальны стыль, адборны саундтрэк і унікальны дызайн інтэрфейсу. Усё гэта гучыць проста, але на справе рэалізаваць гэта вельмі складана. Для большасці аўтамабіль гэта проста від транспарту, але вышэйзгаданае ТДУ калісьці прынесла ў жанр яшчэ адзін, самы запатрабавальны сёння элемент геймплея, абсалютную свабоду ў велізарным адкрытым свеце. На мой погляд, менавіта гэта і стала праклёнам і адначасова галоўнай характарыстыкай усяго жанру сёння. Выходзіць новая аўтамабільная аркада. Куча мадэляў транспарта, крутая графіка і шмат выглядаў гонак, адкрыты свет і поўная воля дзеянняў. Паглядзелі на гэта, дзякуй за прагляд і падпісвайцеся на канал. Добра, жартую, назваць такі канвейерны падыход зусім ужо дрэнным нельга. У любой з гэтых гульняў можна нечакана знайсці для сябе нядрэнны атракцыён і спосаб паслабіцца на пару вечароў. Асабіста мой досвед у серыі Forza Horizon пачаўся з трэцяй часткі, якая ўпершыню паўнавартасна зазірнула на ПК, і па адчуваннях гэта быў сапраўдны глыток свежага паветра. Яркая, залітая сонцам Аўстралія, ідэальны баланс паміж аркадай і фізікай і тое самае адчуванне бясконцага свята, якое аўтары прымудрыліся ўтрымліваць да канца. Затым была чацвёртая частка з яе шыкоўнай Брытаніі і рэвалюцыйнай на той момант змены часу года. Потым пятая, якая перанесла фестываль у Мексіку, выкруціла графіку на максімум, але менавіта там асабіста ў мяне адбылося першае сур'ёзнае насычэнне. Формула, якая здавалася ідеальнай, пачала старэць. З кожнай новай часткай нам прадавалі адное і тое ж свята, проста мяняючы дэкарацыі на мапе і дадаючы пару сотняў новых машын у аўтапарк. Forza Horizon ператварылася ў зону камфорту, дзе ўсё занадта бяспечна, прадказальна і, шчыра кажучы, трохі прэсна. І вось на двары 2026 год. Распрацоўшчыкі нарэшце пачулі стогны мільёнаў фанатаў аб змене вектара і прывезлі Forza Horizon туды, дзе яе чакалі мацней за ўсё. У калыску дрыфту, начных неонавых магістраляў і аўтамабільнай культуры. У Японію. Ці змагла Forza Horizon 6 стаць тым самым доўгачаканым прарывам і перавынайсці жанр? Ці перад намі ўсё тая ж пяцёрка, проста загорнутая ў прыгожае кімано з водарам квітнеючай сакуры? Такім чынам, мы ў Японіі, і першае, што хацелася б сказаць распрацоўшчыкам, дзякуй, што пазбавілі нас ад мексіканскай пустыні з кактусамі, якая займала палову мапы ў пятай частцы. Новая мапа стала больш прыкладна на чвэрць, але па адчуваннях яна здаецца проста велізарнай, таму што тут няма мёртвых пустых зон. Уся тэрыторыя неверагодна сакавітая, зялёная і жывая. Ландшафт стаў у разы разнастайней. Тут проста велізарная колькасць вышынь, узгоркаў, утоеных сцежак, якіх нават няма на навігатары.
элеватары і, вядома ж, узрушаючых вузкіх горных серпанцінаў. Сур'ёзна, задрыв зоны пад квітнейшай сакурай з відам на гару Фудзі распрацоўшчыкам хочацца проста паціснуць руку. Асобная тэма — гэта відавочна Токіа. Так, магчыма, у нейкіх зусім дробных дэталях хацелася б яшчэ больш прапрацоўкі, але глобальна гэта сапраўдны маштабны мегаполіс. Тут узнаўленыя культавыя раёны накшталт Акіхабары і Сібуі, па якіх можна ўладковаць паўнавартасныя заезды. Атмасфера начнога неонавага горада перададзена на ўра. Дарэчы, пацешны факт для аматараў разбураць усё на сваім шляху. У гульні можна збіць абсалютна любое дрэва, акрамя сакуры. Сакура тут непарушальная і святая, так што асцярожней на паваротах. Але ёсць адно але. Токіа не зусім Токіа. Здавалася б, усе знакавыя месцы тут ёсць. Вежа, тая ж Акіхабара і Сібуя. Але няма натоўпаў людзей, няма гулу, няма гэтага вар'яцкага рытму горада. Адчуваецца дзіўна стэрыльна, нават постапакаліптычна. Найлепшы спосаб пабачыць Токіа ў гэтай гульні — гэта ехаць па ўзбярэжжы і глядзець на хмарачосы здалёк. Але, напэўна, гэта было б вельмі наіўна. Чакаць ад гонак такога ж дарэчнага Токіа, як, напрыклад, у серыі Якудза. У студыі Playground Games вельмі ганарыліся новай фізічнай мадэллю. Да рэлізу нам усе вушы прагудзелі тым, што зараз у кола цэлых 8 кропак кантакту з паверхняй замест адной, як гэта было раней. Скажу шчыра, калі вы гуляеце з геймпада, гэта складана заўважыць, але калі пагуляць у папярэднюю частку, а потым адразу зайсці ў шасцёрку, то гэта адчуваецца крыху больш выразна. Машыны кіруюцца ўсё гэтак жа крута, але, магчыма, кіраванне стала крыху больш інтуітыўным, дакладным і зразумелым на інстынктыўным узроўні. На кантрасце мне здалося, што аўтамабіль стаў больш адчувальны да пакрыцця. На снежнай трасе выдатна адчуваецца, калі пасля друзлага снега заязджаеш на слізкі лёд і спрабуеш павярнуць на хуткасці. Пярэдняя вось застаецца больш-менш устойлівай, а задняя ператвараецца ў ядро з інерцыяй. Адлавіць такі праз становіцца нашмат складаней, але пры гэтым фізіка не скочваецца зусім у мыла на рэйках. За гульнявым стрыном змены, напэўна, адчуваецца ярчэй, але для звычайнага гульца з геймпадам у руках гэта ўсё той жа ўзровень. Прыемная аўтааркада, у якую проста прыемна заліпаць. А вось што сапраўды змянілася і змянілася ў лепшы бок — гэта эканоміка. Давайце ўзгадаем, завошта лаялі мінулыя часткі. Ты заходзіш у гульню, катаешся пару гадзін і гульня літаральна завальвае цябе бясплатнымі суперкарамі і мільёнамі крэдытаў. І ад таго губляўся ўвесь азарт. У Forza Horizon 6 распрацоўшчыкі вырашылі вярнуць механіку са старых добрых першых частак. Забудзьцеся пра статут мільёнера за 3 заезды. Цяпер прагрэс завязаны на колеры вашага фестывальнага бранзалета. Вы будзеце паступова расці ад жоўтага да залатога. Вы пачынаеце не легендай, а навічком. Трэба кваліфікавацца, каб трапіць у фестываль. Са старту вам даюць толькі аўта з класы C, ды простыя гонкі. Хочаш суперкар Ferrari J50 ці Lamborghini Huracan? Працуй. Вярнулася тое пачуццё прагрэсу, якое было ў першых частках. Колькасць вілспінаў, рулетак з прызамі жорстка зрэзалі. Праз 20-30 гадзін гульні вы ўсё яшчэ будзеце лічыць грошыкі і пакутліва выбіраць. Купіць вось гэты дом, запаціць на новую тачку альбо уліць усё ў тюнінг. З-за гэтага большая частка заездаў праходзіць на стокавых аўтамабілях. І гэта крута. З'явілася нармальная матывацыя, мэта і дух спаборніцтва. Зрэшты, калі з грашыма зусім прутка, прама на вуліцы зараз можна сустрэць машыны са зніжкай і купіць іх танней прама на вуліцы. Адчуваецца як прышпільная новая механіка. Купіць былую тачку са зніжкай прама на вуліцы — гэта ж літаральны сімулятор куплі бульбавоза на Куфары альбо Ждановічах. Не купили Ауди? Ошибка. Не хапае толькі опцыі пагандлівацца з японцам за камплект зімовай гумы ў падарунак. Яшчэ адзін велізарны плюс — распрацоўшчыкі пачысцілі інтэрфейс. Калі ў 4-й і 5-й частках плітачнае меню нагадвала кашмарны сон, дзе пачатковец мог гадзінамі шукаць, як проста перафарбаваць машыну ці дзе наогул знаходзяцца сезоны, то зараз усё стала максімальна мінімалістычна і юзер-фрэндлі. Лішнія квадратныя кнопкі прыбралі, меню перасабралі, так што разабрацца можна за пару хвілін. Адзінае, чаго асабіста мне не хапіла, гэта старога акенца з назвай бягучага трэка пры змене песні. Але
але гэта дробязь, таму што сама музыка ў гэтай частцы гэта проста чысты мёд. У Forza Horizon 5 я звычайна уключаў одну станцыю і не чапаў астатнія. Тутака ж шыкоўны трэк-ліст завезлі практычна на кожную радыёстанцыю. Уключаеш мясцовае радыё, ловіш правільны вайб і наперад наразаць бокам па начным токе. Аднак тут я крыху паплаціўся за свае завышаныя чаканні. Мне здавалася, што немагчыма зрабіць гульню пра японскія гонкі без нейкага фонку. Думаю, вы натыкаліся ў інтэрнэце на такія нарэзкі, дзе машыны прыгожа едуць па японскіх горных дарогах пад эпічны фонкавы біт. Вось такой радыёстанцыі пакуль у гульні няма, а вось за атмасферны анімэ-саундтрэк, Baby Metal і A Day to Remember маё шанаванне. Што да актыўнасцяў, то база засталася ранейшай, але з'явіліся адчыненыя зоны для тайм-атаку, дрыфту і дрэг-рэйсінгу. Туды можна проста прыехаць без усялякіх загрузак, устаць у светлафора побач з іншымі райнымі гульцамі і высветліць чыя супра хутчэй. Але давайце шчыра, мы чакалі Японію не толькі дзеля новых дарог. Мы чакалі яе дзеля той самой унікальнай эстэтыкі, якую мы сотні разоў бачылі ў анімэ і кіно пра дрыфцераў. І Playground Games у гэты раз не падвялі. Яны літаральна прасяклі гульню мясцовым каларытам. Самае моцнае ў Forza Horizon 6 гэта не гонкі нават. Гэта моманты, калі ты выязджаеш з гушару лесу, альбо вынырваеш з-пад эстакады і раптам перад табой гара Фудзі. Туманная, велічная і ідэальная. Яна з'яўляецца нечакана і перахоплівае подых. Фанаты серыі гадамі чакалі Японію, і вось яна. Першае, што кідаецца ў вочы, гэта увага да дэталяў. Гэта не проста горад з іерогліфамі. Гэта вузкія вулачкі з характэрнымі гандлёвымі аўтаматамі на кожным куце, маленькія сінтэіцкія свяцілішчы, схаваныя ў лясах, і тыя самыя легендарныя стаянкі-паркінгі, якія ў Японіі з'яўляюцца цэнтрам аўтамабільнай тусоўкі. У гульні яны сталі паўнавартаснымі сацыяльнымі хабамі. Цяпер не трэба шукаць супернікаў праз меню. Ты проста заязджаеш на паркоўку пад эстакадай, і там заўсёды кіпіць жыццё. Хтосьці выхваляецца вінілам, хтосьці настрайвае падвеску, а хтосьці забівае стрэлу на дуэль. Аўтамабільная культура Японіі тут узведзеная ў культ. Калі раней тюнінг у Forza быў проста наборам характарыстык, то зараз ён адчуваецца як даніна павагі JDM-сцэне. Абвесы ад Rocket Bunny, спецыфічныя японскія дыскі, магчымасць наляпіць на шкло тыя самыя налепкі тэх-агляду, альбо значкі пачаткоўца-кіроўцы Сёсін. Распрацоўшчыкі дадалі кіпу дробных фішак, якія зразумеюць толькі фанаты. Напрыклад, характэрны гук званочка пры руху заднім ходам у японскіх грузавічкоў, альбо спецыфічную гучку навігатара. І раз мы ўжо загаварылі пра атмасферу і падтрымку, не забудзьцеся праціснуць лайк і падпісацца на канал. А калі вам падабаецца тое, што я раблю, і вы хочаце асабіста паўдзельнічаць у развіцці канала, у апісанні пад відэа ёсць спасылачка, дзе можна закінуць аўтару на кубачак кавы. Гэта найлепшы стымул рабіць ролікі часцей. Вялікі дзякуй усім, хто дапамагае. А як наконт падзеяў? Напрыклад, вось, у гульні з'явілася асобнае адгалінаванне гісторыі, прысвечанае тога, мастацтву хуткасных спускаў і ўздымаў па горных серпантынах. І так, гэта чысты амаж да Initial D. Ты літаральна скурай адчуваеш гэты вайб, калі ўначы ў заносе спрабуеш утрымаць машыну на вузкай дарожцы, а міма пралетаюць дарожныя знакі. А яшчэ тут ёсць цікавая падпрацоўка ў стылі Crazy Taxi. Дастаўка заказаў на мілым маленькім грузавічку. Выконваеш замовы, атрымліваеш лепшыя кантракты і больш грошай. Гучыць па-дурному, але зацягвае. Нават сам фестываль перастаў быць проста гучнай дыскатэкай. Фестиваль? Ось тут? Ну так. Купа сараних життєвих імпотентів. У японскім Horizon ён змяшаўся з мясцовымі традыцыямі. У гарадах можна сустрэць святочныя платформы дасі і папяровыя ліхтарыкі. А гукавае суправаджэнне часам разводзіцца нацыянальнымі матывамі, якія на здзіўленне гарманічна кладуцца на сучасны электрасаундтрэк. Гэта тая самая Японія, якую мы заслужылі. Яна не пластмасавая, як у некаторых іншых гонках, а жывая і вельмі паважлівая да арыгінала. Відаць, што аўтары не проста з'ездзілі ў камандзіроўку па фоткі, а рэальна закахаліся ў гэту атмасферу. А ну і яшчэ адна новая фішка, пра якую я ледзь не забыў. Пачынаючы з 4-й частцы, у гульні можна было купляць нерухомасць.
Акрамя эстэтыкі гэта давала невялікія бонусы, як вілспіны, крэдыты ці нават аўта. У пятай частцы новаўвядзеннем была сістэма будаўніцтва ў асобным рэжыме Forza Lab. Вядома, сваёй творчасцю можна было дзяліцца, а ў сезонах штотыдзень давалі заданні з гонкамі на такіх трасах. Геймдызайнер гэтай частцы ўзяў у адну руку дамы, а ў іншую сістэму будаўніцтва. І хоба! Цяпер на мапе ёсць хата з велічэзным полем, на якім можна пабудаваць з гатовых элементаў што заўгодна і запрасіць каго заўгодна непасрэдна дадому. Мне было банальна ленота гэтым займацца, але калі вы любіце такія сандбоксы, то вось яно. А з самога гаражу зараз можна зрабіць цэлы шоурум, паставіўшы там свае любімыя бульбавозы. У плане аптымізацыі гульня паказвае сябе на здзіўленне годна. На сярэдніх ПК на аптымальных наладах яна выдае стабільныя 70 з плюсам кадраў, прасядаючы максімум да 55 у самым цяжкім месцы, у цэнтры Токіа. Карцінка пры гэтым шыкоўная, асаблівыя эфекты і адлюстраванні на кузавах аўта. З багаў можна адзначыць хіба што капрызы пры падлучэнні геймпадаў. Напрыклад, DualSense трэба ўключаць строга да запуску гульні, інакш знікае вібрацыя. Але на фоне былых праблемных рэлізаў Microsoft гэты запуск можна назваць ідэальным. Як вынік, у серыі Forza Horizon і раней не было адэкватных канкурэнтаў, але шостая частка гэта, мабыць, ультыматыўная аўтааркада. Распрацоўшчыкі сабралі ўсё лепшае з мінулых гульняў, адрамантавалі зламаную эканоміку, дапрацавалі інтэрфейс і загарнулі гэта ўсё ў узрушаючую атмасферу Японіі. Калі вы ў апошні раз гулялі ў аркады ў часы Need for Speed Underground альбо Most Wanted, і для вас вулічныя гонкі гэта не проста пусты гук, то Forza Horizon 6 гэта ідэальная нагода вярнуцца ў жанр. Купляць стандартнае выданне за поўны кошт забава не для слабых духам. Цэннік кусаецца. Тут вам простая матэматыка. Замест адной гульні вы можаце ўзяць паўгады падпіскі, дзе будзе яшчэ гара іншых тайтлаў. Таму моя вам парада. Пачніце з падпіскі, паглядзіце на гэтую сакуру, а там ужо вырашайце, ці варта яно вашага гаманца. А што думаеце вы? Пішыце ў каментарах, як вам сеттынг і ці чакалі вы Японію. Ставце лайк, падпісвайцеся на канал і да сустрэчы ў новых відэа зусім хутка.